Іван Шамякін. Вышыня. Мяркуючы па ўспамінах маці, мне ішоў 4-й год. Я цяжка перахварэў на адзёр. Калі адчуняў, мяне выпусцілі з хаты ў двор. Стаяла снежная зіма. Здаецца, што ў маленстве ўсе зімы былі снежныя. Дзень быў сонечны, снег іскрыўся, сляпіў вочы. І ўвесь свет пасля хваробы уяўляўся абноўленым, прыгажэйшым. Біліся вераб'і за крошкі хлеба на сметніку, на галінах вішні ў гародзе весела цвількалі сініцы. Усё цікава, але чым заняцца малому? Каля хлява стаяла барана з зубамі да сцяны. Але якая драбіна і якая вышыня! А ўсіх нас не толькі ў маленстве, але і ў сталым узросце цягне ў вышыню, у неба. Недарэмна людзі паляцелі ў космас. Узлезці па баране можна вунь куды, пад самую страху хлява, палез. А барана, як жывая, адрывалася ад сцяны і кульнулася з верхалазам у снег. Добра, што ў мяккі снег, не ўдарыўся. Але як вылезці з-пад бараны? Клікаць на дапамогу? Не, ёсць жа ў малога гонар. Ды і баяўся. Добра, калі выйдзе маці ці бабуля, а калі дзед Міначка? Доўга я грэбаўся ў снезе, выбіраўся з-пад бараны, выбраўся сам. І ад таго адчуў сябе пераможцам, героем, як бы за колькі хвілін падрос. І вынес перакананне: калі добра пастарацца, то можна і самому выбрацца з бяды, невялікай. Але калі бяда вялікая, то кліч на падмогу людзей. Людзі памогуць.